Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Салют, Буслик. Привітання, Рися. Буслик, а что с твоим настроем? Нічого. Ой, Мурмал, может, ты захворел? ні, не захворел. Тады, может, тебе кто покрывдил? Скажи только, кто, я ему зараз. Ой, дякую, Рися, але ніхто мене не кривдив. Тады у чым причина твоего суму? Ну, їх много. Мурмал, серьезно? Назови хотя бы одну. Ну, коли ласка. На вулиці зима. Холодно. Ты лечишь, у нас зараз холодно. А що, тепло? Я недавно прочитала, что у Антарктиде однойче была самая низкая температура на Земле. Ниже за 50 градусов морозу. Ой, а там же пінгвіни живуть, і тюлені, і птушки. Мал, миновито. Вось им сапраўды холодно. И тое яны не скардзяцца. Ой, бедные. Яны и летом не могуць адагрэцца як след, бо самый теплый месяц у Антарктиде студень, калі температура падымаецца до 4 градусов морозу. Ой, якое няветлівае месца. Так что няма чаго скардзіцца на наше надвор'е. Мал. Ну, добра, поговорила. Я больше не буду сумовать за зимы и холоду. Ой, А зараз ты чаго ўздыхаеш? ну, зараз мне сумно за того, что я могу завтра на занятках атрымаць дрэнную адзнаку. Буслик, ты ж заўсёды добра і старанна рыхтуешся. Як такое можа здарыцца? Рыся, як ты не разумееш, здарыцца можа ўсё, што заўгодна. Думаеш? Упэўнены, вунь, колькі ўсяго непрыемнага вакол здараецца. Думаеш, я магу прайграць спаборніцтвы, да якіх так доўга рыхтавалася? Ну, на жаль, гэта вельмі верагодна, Рыся. Буслик, але гэта так сумна. Вельмі сумна. Ой-ой-ой. Ой. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Прывітанне, Тимофей. Добрый вечер, Тимыч. А что за настрой пануе у нашем покойчику? А? Что за вялікі сум? Что здарылася? Ну, пакуль нічога. Напалохали. Але можа здарыцца ў любы момант. Так, нічога не разумею. Ну, Рыся можа прайграць спаборніцтвы, да якіх вельмі доўга рыхтавалася. А, вось яно што. А Буслик, магчыма, заўтра на занятках атрымае дрэнную адзнаку. Ну-ну. З табой, Тимыч, можа адбыцца штосьці непрыемнае. Напрыклад. Ну, напрыклад, ты, Тимофей, можаш прайграць на конкурсе чытальнікаў, да якога так рыхтаваўся. Ну, могу. І што? Як, ну і што? І табе не будзе сумна? Наадварот. Мам, я нічога не разумею. Ды ўсё проста, Рыся. Калі ў гэтым годзе я прайграю на конкурсе чытальнікаў, выйграе хтосьці больш гэтага варты. А я набяруся вопыту, і ў наступным годзе перамога будзе маёй. Значыць, калі спаборніцтвы выйграе хтосьці іншы, для мяне гэта будзе знак, што трэба яшчэ старанней трэніравацца, Рмаў. Усё так, Рыся. І на наступных спаборніцтвах залаты медаль будзе мой. Абавязкова. Ты ж столькі для гэтага робіш. Значыць, і з-за дрэннай адзнакі не варта сумаваць. Ні ў якім разе. Асабліва тады, калі ты яе яшчэ не атрымаў. Тимофей, як гэта ў цябе атрымліваецца? Што? Ну, так спакойна разважаць. Проста я па характары аптыміст. А хто такія аптымісты? Гэта людзі, якія ва ўсім шукаюць нешта добрае. Яны ніколі не засмучаюцца. Рмаў, нават калі здараецца штосьці не вельмі прыемнае? Ну, у такія моманты трэба не разгубіцца. А сябры заўсёды цябе падтрымаюць. Думаю, у аптымістаў шмат сяброў. Усё так, Буслик? Рмаў, дык вось у чым твой сакрэт, Тимофей. Па праўдзе кажучы, ёсць яшчэ адзін сакрэт.
Калі ты пачынаеш думаць пра нешта дрэннае, яно сапраўды можа адбыцца. Гэта значыць, сваімі думкамі ты быццам прыцягваеш непрыемнасці, так? Менавіта. Ой-ой-ой, цікава, а гэтае правіла працуе наадварот. Абавязкова. Добрыя думкі дапамагаюць адбывацца ўсяму найлепшаму ў нашым жыцці. Значыць, мне трэба думаць, што я магу перамагчы. Рыся, ты павінна так думаць? А мне трэба думаць, што заўтра я атрымаю добрую адзнаку. Сябры, вы ўсё правільна і хутка зразумелі. Ой, Дімыч, ты проста чараўнік. Здаецца, я больш не хвалююся наконт сваіх будучых адзнак. І мне стала значна весялей. Рмал! Бачыце, сябры, як добрыя думкі паляпшаюць настрой. Старайцеся заўсёды быць аптымістамі. Ой, дзякуйце, Марафей. А давай дапаможам нашым гледачам настроіцца на добрыя думкі. Прапануеш уключыць цікавы мультфільм. Давайте. Добрыя мульцікі заўсёды паляпшаюць настрой. А пакуль глядзім, можам падумаць, якія героі мульціка аптымісты. Мультик скончыўся, але мне зусім не сумна. Вось як. А чаму? Ой, таму што я ўпэўнены, заўтра мяне чакае цудоўны дзень. Хачу, каб ён хутчэй прыйшоў. Тады самы час чысціць зубкі, мыць тваркі, адпраўляцца ў ложачкі, на мяккія падушачкі, пад цёплыя коўдрачкі. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Аптымістычных вам І самых цікавых сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.